Дарагія браты і сёстры, вернікі каталіцкага касцёла і ўсе людзі добрай волі. Дарагія тэлегледачы, у гэты позні час вас вітае Віцебская дыяцэзія і тэлеканал «Беларусь-4 Віцебск». Сёння мы станем сведкамі і ўдзельнікамі святкавання Вялікадня, найвялікшага свята ў каталіцкім касцёле. Вернікі на працягу ўсяго Вялікага посту рыхтаваліся да перажывання таямніцы Христовага ўваскрасення. Сардэчна запрашаю вас, дарагія тэлегледачы, да плённага ўдзелу ў натхнёнай і радаснай урачыстасці ўваскрасення Езуса Хрыста. Мы бачым працэсію, якая прыйшла з касцёла і наблізілася да вогнішча, распаленага ля яго. Навокал цёмна, паўсюль згашана святло. Гэта сімвалізуе стан чалавецтва, якое прабывала перад прыходам Хрыста ў цемры граху. Дарагія браты і сёстры, у гэтую найсвяцейшую ноч, калі наш Пан Езус Христус перайшоў ад смерці да жыцця, Касцёл кліча сваіх дзяцей, рассеяных па ўсім свеце, сабрацца на адчуванне і малітву. Калі мы ушануем памяць Пасхі Пана, слухаючы ягонае слова і здзейсняючы ягоныя таямніцы, будзем мець надзею на ўдзел у яго перамозе над смерцю і жыццё разам з ім у Богу. Молімся. Божа, Ты праз Сына Свайго спаслаў верным агонь Тваёй славы. Асвяці гэты новы агонь і праз гэтае паскальнае святло запалі ў нас жаданне неба, каб мы з чыстым сэрцам змаглі прыйсці да святла вечнага праз Хрыста Пана нашага. Для чалавека агонь з'яўляецца перш за ўсё вялікім дарам Бога, без якога жыццё на зямлі стала б немагчымым. Агонь збірае вакол сябе людзей, каб даць ім патрэбную цеплыню, і становіцца правадніком, асвячаючы людскія шляхі. Касцёл у святле і агні бачыць сімвал самого Хрыста. І омега. Яму належыць час і вечнасць. Яму хвала і валадарства праз усе векі вечныя. Амен. Праз свае святыя раны, слаўныя, няхай сцеражэ і ахоўвае нас Христос Пан. Амен. Пасхал або велікодная свяча – гэта сімвал уваскрослага Хрыста і яго перамогі над смерцю і грахом. Для падкрэслення гэтага факту біскуп, молячыся, накрэсліў на пасхале спачатку крыж, знак збаўлення чалавека, і першую і апошнюю літары грэчаскага алфавіту – альфу і омегу, сімвалізуючы самого Хрыста, ад каго пачынаецца і да каго скіравана існаванне. Лічбы бягучага года, якія накрэсліў ардынарый на велікоднай свечцы, уяўляюць Хрыста як гаспадара часу, а заканчваецца абрад змяшчэннем чырвоных цвікоў, сімвалізуючых 5 крывавых ранаў Езуса на крыжы. Дарагія браты і сёстры, трансляцыя пасхальнай вігіліі ў прамым эфіры адбываецца з касцёла святога Антонія Падуанскага ў Паставах. Парафія ў Паставах вядзе свой гістарычны адлік ад 1516 года. Сучасная пастаўская каталіцкая святыня была збудаваная ў 1904 годзе і шмат зведала выпрабаванняў. У гады Першай сусветнай вайны
касцёл быў значна панішчаны, таму што непадалёку праходзіў фронт, і снарады часта заляталі ў напрамку касцёла святога Антонія. У часы савецкага рэжыму храм наогул быў адабраны ў вернікаў і аддадзены пад прамысловы будынак. Святыня была вернута толькі ў 1988 годзе, пасля шматлікіх настойлівых просьбаў парафіянаў да савецкіх уладаў. Сённяшнюю душпастырскую апеку у пастаўскім касцёле святога Антонія Падуанскага праводзяць айцы сэрцане. Святло Христово, Дякуем Богу. Дарагія браты і сёстры, мы бачым, як працэсія накіравалася ў саму святыню, у касцёл святога Антонія. Наперадзе, канешне ж, пасхал, сімвал уваскрослага Хрыста. Звонку, з цемры, мы ўваходзім у касцёл за святлом Хрыста. Гэта святло веры, праўды і любові, святло нашай надзеі. Мы чуем спеў «Святло Хрыста» і радасны адказ вернікаў «Дзякуем Пану Богу». Дзякуем за тое, што Христос ужо сярод нас, што Ён сапраўдны пераможца і наш вызваліцель. Ад пламеючага пасхала вернікі запалілі свечкі, прынесеныя з сабой, і перадалі гэтае святло іншым. Гэта знак таго, што кожны з хрысціянаў гатовы дзяліцца святлом сваёй веры, сведчыць пра любоў і натхняць надзеі іншых. Дякуем Богу. Слухаючи урочистий спів обвящення Пасхи, з усяго серця будем дякувати за Христове Воскресіння. Разом прославляємо Бога, бо дякуючи Йому, ми вольні від темри і страху смерті, бо дякуючи Йому, ми маємо життя. Вось і настаў момант, калі поўнасцю запаленае святло ў касцёле і цемра бясследна знікае. Пасхал змешчаны ля алтара на бачным для ўсіх месцы, як сімвал пастаяннай прысутнасці Хрыста ў сваім касцёле. У літургіі пасхальнай вігіліі спяваецца абвяшчэнне Пасхі, старажытны гімн, які пачынаецца словамі «Exultet iam angelic aturba celorum» «Узрадуйцеся ўжо, хоры анёлаў у небе». Узгаданы спеў, як пахвала пасхальнай ахвяры Хрыста, заклікае да радасці жыхароў неба і зямлі і кажа пра асноўныя яе матывы. Паказваючы ўзнёсласць Божай справы адкуплення, касцёл словамі гімна узвялічвае Бога за гісторыю збаўлення, уваскрасення Хрыста, сакрамент хросту і вызвалення ад граху. Паколькі спеў выконваецца пры запаленым пасхале, то і словы, і само святло яшчэ мацней выражаюць пасхальную таямніцу і радасць усіх ахрышчаных, якія сустракаюцца з Хрыстом. Узрадуйтеся, Божие слуги, нехай звоны обвящают избавление, бо на користь великого Владара перемога. Веселися и земля, опромененная взнеслым бляском, бо освятил тебе промень с предвечного Владара. Целый свет нехай отчує, что вызволился от темры.
Узрадуйся, костеле наша Маті, оздобленный зянням іскристого святла, і нехай гучним спевом наповнится гэтая святыня. У гору серцы подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды, годна і справядліва усім сэрцам, розумам і пабожным спевам праслаўляць нябачнага Бога, Айца Всемагутнага і Сына Яго адзінароднага Езуса Христа. Ён справедливому Айцу заплатил за долг Адама и своей кровью знищил запись стародавней вины. Гэта и есть тыя пасхальныя святы, падчас якіх забіваюць сапраўднае ягнятка, яго крывёю асвячаюцца дамы вернікаў. Гэта тая ноч, у якую ты вывез з Егіпту наших прайцоў сыноў Ізраэлевых, і па сухім дне перавёў праз Чырвонае мора. Гэта тая ноч, якая святлом вогненнага слупа рахоў рассеяла цемру. А сёння гэтая ноч усіх веруючых у Христа на ўсёй зямлі вызваляе ад даўніх правінаў і змроку граху, вяртае ласку і злучае у супольнасць святых. Гэта тая ноч, у якую Христос, разорвавши путы смерти, пераможцам выходзіць з падземных нетраў. О, якая ж дзівосная для нас твоя ласка! О, якая невымовная любовь! Каб адкупіць слугаў, ты аддаў сына. О, сапраўды, абавязковым быў грэх Адама, бо яго згладзіла смерць Христа. О, шчаслівая віна, якую знішчыў такі вялікі адкупіцель. Святасць гэтай ночы праганяе злосць, змывае правіны і вяртае ласку упаўшым, а засмучаным радасць. О, сапраўды благаслаўлёная ноч,
у якую злучается земное с небесным, а справы божские с людскими. У гэтую ночь полную ласки прими, святый Ойче, вечеровую ахвяру прославления, якую Тебе складає святый костел, урочисто ахвяруешь руками своих слугов гэтую свечку. Плен працы пчалиного рою, тому просим Тебе, Пане, каб светаш, что на хвалу имя Твоего ахвярованы, нестомно палы мне, рассеивающий темру этой ночи. И приняты Тобою, як приемный водар, няхай злучится со светлом небесным. Няхай же он полымнее аж до свитания, покуль не взыдзе сапраўднае солнце. Иисус Христос, Твой Сын з мертвых повстал, який освятил род людский своею ясностью, и с Тобой живе и владарец на веки вечные. Завершений спів екзультета, пасхального гімна, і наступає другая частка пасхальної вігілії – літургія слова. Послухаємо Божє Слово. Розважаємо, як у минулі часи Бог збавив народ свій і нарешті послав нам свого Сина як Откупителя. Молимся, как Бог завершил пасхальную справу збавлення и привел нас до полного откупления. Присядь. Гасім свечкі і сядаем. Пачынаецца літургія слова. Сёння яна багацейшая, чым звычайна. 7 чытанняў са старога запавету, 1 чытанне з новага запавету і Евангелія. У першых веках хрысціянства, калі толькі ў гэтую ноч, катэхуменам, гэта значыць дарослым, якія рыхтаваліся да прыняцця святога хросту, удзялялі сакрамент святога хросту. Гэтае багацце чытанняў было для іх своеасаблівай катэхезай. Няхай жа тэксты святога Пісання будуць для нас сабраных на сённяшняй літургіі, падчас якой будзем аднаўляць абяцанні святога хросту, напамінкаў аб асноўных праўдах веры, напамінкаў аб справе стварыцеля у гісторыі збаўлення. Пачатак першай кнігі Святога Пісання апісвае нам стварэнне свету і стварэнне чалавека. Жывіце і размнажайцеся, напаўняйце зямлю, валодайце ёю. Бог закладае ў чалавецтва вялікі патэнцыял, які можна раскрыць толькі ў супрацоўніцтве з Божай ласкай. И сказал Бог: «Учиним человека поводле нашего образу и нашего подобенства, нехай пануя над рыбами морскими, над птаством небесным, над живелами, над усею землею и над усялякими ползуном, что ползая по земли. И створил Бог человека поводле своего образу, поводле Божьего образу створил его, створил мужчину и женщину. И благословил их Бог, и сказал им: плодитесь и размножайтесь, наполняйте землю и владейте ею, пануйте над рыбами морскими, над птаством небесным и над усими живыми истотами, якие рухаются по земли. И сказал Бог: вот я даю вам усялякую траву, что рассевая насенье по всей земли, и усялякое древо, плод якого рассевая насенье,
каб яны былі вам на спажытак. І ўсім жывым істотам на зямлі, і ўсялякаму нябеснаму птаству, і ўсяму, што поўзае па зямлі і мае ў сабе дыханне жыцця. Я даю на спажытак усялякую зеляніну, і так сталася, і ўбачыў Бог усё, што Ён стварыў, і было яно вельмі добрым. Гэта Слово Божие. Няхай сыдзе дух Твой і зямлю адного відь. Няхай сыдзе дух Твой і зямлю адного відь. Благослови душа моя Пана, Пане Боже мой, Ты вельми великий, Ты обрануся в величи красу, Ты охинуся святлом, быцам шатай. Няхай сиде дух Твой і землю одного відь. Ты умацовал землю на яе основах, не похиснется яна николи. Безданью якого предкаў покрыў яе, понад горами узніклі воды. Няхай сидзе дух Твой і землю одного відь. Ты крыніцы посылаешь у долины, поміж гор цякуць яны. Над імі живуть птушки небесныя, і сярод лісцяў спяваюць. Няхай сидзе дух Твой і землю одного відь. С вышыні сваёй ты поеш горы, плёнам спраў твоих земля насыщается. Ты чинишь, что расте трава для живёлы, и рослины на корысть человеку, каб ён здабываў хлеб земли. Няхай сидзе дух Твой і землю одного відь. Незлічоне, Пане, Твоє справи, усё Ты мудроства горил. Земля наполнилась Твоими створениями. Благослови душа моя Пана. Няхай сидзе дух Твой і землю одного відь. Молимся. Усемогутный, вечный Боже, дивосный Ты во всех Твоих справах. У учеников откупленный Тобою народ заразумел, накольки цудовной была справа створення на початку,
І яшчэ цудоўнейшай справа адкуплення ў поўні часу, калі як пасхальнае ягнё быў ахвяраваны за нас Езус Христус, які жыве і валадарыць навекі вечныя. Другое чытанне, якое чуем сёння падчас пасхальнай вігіліі, таксама паходзіць з кнігі быцця. У ім мы чуем пра выключны давер Абрагама да Бога. Ахвяра Абрагама – гэта правобраз будучай ахвяры Айца Нябеснага, які не пашкадуе свайго сына, каб збавіць людзей. Бог сказаў: «Возьми сына свайго адзінага, якога ты любіш, Ісаака, ідзі ў землю Морыя, і там прынясе яго на ўсяспаленне на адной з гор, пра якую я скажу табе». І прыйшлі на месца, пра якое казаў яму Бог, і працягнуў Абрагам руку сваю, і ўзяў нож, каб закалоць сына свайго. Але анёл Пана паклікаў яго з неба і сказаў: «Абрагаме, Абрагаме». Ён адказаў: «Гэта я». Анёл сказаў: «Не падымай рукі тваей на хлопца і не рабі з ім нічога, бо цяпер я ведаю, што ты баішся Бога і не пашкадаваў сына свайго адзінага для мяне». Узняў Абрагам вочы свае і ўбачыў за сабою барана, які заблытаўся гушчары рагамі сваімі. Абрагам пайшоў, узяў барана і пранёс яго на ўсяспаленне замест сына. Анёл Пана другі раз паклікаў Абрагама з неба і сказаў: «Прысягаю, кажа Пан, паколькі ты зрабіў гэта і не пашкадаваў сына свайго адзінага, то я благаслаўляю цябе і памножу патомства тваё, як зоркі на небе, як пясок на беразе мора, і патомства тваё здабудзе брамы ворагаў тваіх. І атрымаюць благаслаўленне патомстве тваім усе народы зямлі, бо ты паслухаў голасу майго». Гэта Слова Божае. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Падчас спадчыны маёй і келіха майго, ён лёс мой трымае. Пан заўсёды перад маімі вачыма, бо ён праваруч мяне, я не пахіснуся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Таму радуецца маё сэрца і весяліцца душа, і цела маё будзе спачываць бяспечна, бо не пакіне душы маёй у адхлані, і не дасі святому твайму убачыць ленне. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Ты дарогу жыцця мне пакажаш, паўната радасці перад Табою, вечнае шчасце праваруч Цябе. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Молимся. Боже, гойча усіх верных, праз ласку усынаўлення Ты памнажаеш у свеце колькасць сыноў Твайго абяцання. Ты праз пасхальны сакрамент Христу спаўняеш абяцанае Абрагаму, робячы яго айцом усіх народаў.
Да поможи кожному человеку угодно отказать на ласку Твоего покликания. Раз Христа Пана нашего. Пасха азначае пераход. Так як яўрэі, выходзячы з егіпецкага палону, перайшлі праз Чырвонае мора, так і мы, прадстаўнікі Божага народу, пакліканыя перайсці ад смерці да жыцця, ад граху да святасці. Читання з книги Тим больш, Заходу. Што дарогу нам У паказвае тыя дні уваскрослы сказаў Езус. пан Маісею: «Чаму ты усклікаеш да мяне? Скажы сынам Ізраіля, няхай выходзяць. А ты падымі кій свой і працягні руку сваю да мора, і падзялі яго. І пойдуць сыны Ізраіля серад мора па сушы. Я ж зраблю жорсткім сэрца егіпцян, каб пайшлі яны услед за імі. І пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягонным, на калясніцах і вершніках ягонных. І даведаюцца егіпцяне, што я, пан, калі пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягонным, на калясніцах і вершніках ягонных. І зрушыўся анёл Божы, які ішоў перад войскам Ізраіля. І пайшоў ззаду іх, а разам з імі слуп воблачны перасунуўся спераду назад. Стаў паміж войскам егіпецкім і войскам ізраільскім, і была хмара цёмная для адных, і асвятляла ноч другім так, што не маглі ўсю ноч падысці адзін да аднаго. І калі Маісей працягнуў руку да мора, пан гнаў мора моцным усходнім ветрам усю ноч і ператварыў у сушу, і разлілася вада. І пайшлі сыны Ізраіля праз сярэдзіну мора па сушы. Вада была для ўсіх сцяною з правага і з левага боку. І пагналіся егіпцяне, і ўвайшла за імі ў сярэдзіну мора уся конніца фараона, калясніцы і вершнікі ягонныя. І вось на світанні пан паглядзеў на войска егіпцян са слупа вогненнага і воблачнага і правёў у замяшанне войска іхняе і падвярнуў колы калясніцаў, што ім цяжка было рухацца. І казалі егіпцяне: «Уцякаем ад Ізраіля, бо пан воюе за іх супраць егіпцян». І сказаў пан Маісею: «Працягні руку сваю да мора, каб павярнуліся воды да егіпцян на калясніцы і вершнікаў іхніх». І калі Маісей працягнуў руку да мора, на самым світанні яно вярнулася на сваё месца, і бегла вада насустрач егіпцянам, якія ўцякалі, і патапіў іх пан сярод хваляў. І вярнулася вада, і накрыла калясніцы і вершнікаў усяго войска фараона, якое ўвайшло за імі ў мора, і не засталося ніводнага з іх. А сыны Ізраіля прыйшлі па сушы серад мора, і вада стаяла каля іх сцяною з левага і з правага боку. І ў той дзень вызваліў пан Ізраіль з рук егіпецкіх. І ўбачылі ізраільцяне мёртвых егіпцян на беразе мора. Убачылі моцную руку, якую пан узняў супраць егіпцян. Спалохаўся народ пана і паверыў пану і Маісею, слузе ягоннаму. Тады Маісей і сыны Ізраіля заспявалі песню пану. Спяваю пану, бо ён узвысіўся. Спяваю пану, бо ён узвысіўся.
звысіўся, коня і вершніка яго скінуў у мора. Пан моя сила і моя песня, Ён стаў маім збаўленнем. Ён мой Бог, яго праслаўляю. Ён Бог Отца майго, узвялічу яго. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся. Пан магутны ў барацьбе, яго імя усемагутны. Калясніцы фараона і яго войска Ён кінуў у мора. Лепшыя вояры ягоныя патанулі ў чырвоным моры. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся. Бездань іх праглынула, яны сышлі у глыбіні. Правіца Твоя, Пане, прославлена моцаю. Правіца Твоя, Пане, перемогла ворога. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся. Ты вывеў народ свой і пасадзіў яго на горы спадчыны сваёй, на месцы, якое ўчыніў сваім жыллём, Пане. У святыні Пана, якую звялі Твае рукі, Пан валадар навеки і назаўсёды. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся. Молимся. Боже, Ты у святле нового заповету раскрыў нам сэнс стародаўніх цудаў. Чырвонае мора – гэта правобраз хроснай купелі, а люд вызвалены з няволі. Гэта выява таямніцы хрысціянскага народа. Учынікаў усе людзі праз веру, здабыўшы годнасць абранага народа, былі адроджаныя Святым Духам праз Христа Пана нашага. Амен. Сёлетняе казанне біскупа Олега Буткевіча будзе складацца з двух частак. Першую з іх ён прамовіць якраз цяпер, пасля трэцяга чытання Старога Запавету, а другая частка казання прагучыць пасля Шановныя Евангелія. святары, дарагія сёстры законныя, умілаваныя, браты і сёстры ў Христе, сабраныя сёння тут, у касцеле святого Антонія Падуанскага у Паставах, не выпадкова. Гэта здзяйсняецца сёння трансляцыя, якая адбываецца з біскупам з гэтага касцёла з нагоды 30-годдзя вяртання гэтай святыні, так прыгожай святыні у карыстанні вернікам. Дзякуем сёння Богу за гэты цудоўны дом. Дзякуем Богу, што Ён сёння, па сённяшні дзень служыць патрэбам вернікаў, што гэта ёсць месца малітвы. І вітаю сёння
таксама асабліва вельмі сардэчна ўсіх тых, хто яднаецца з намі, дзякуючы тэлебачанню, сродкам масавай інфармацыі, дзякуючы таксама сайту нашай каталіцкай газеты «Католік Ньюс», электроннай версіі нашай газеты. І дзякую вельмі сардэчна і кіраўніцтву тэлебачання, і кіраўніцтву рэдакцыі нашай газеты, бо гэта ўжо не першы раз стала ўжо добрай традыцыяй, што транслюецца не толькі ў нас, але і ў нашай краіне набажэнства, дазваляючы чалавеку перажыць тым, хто не можа гэта ўчыніць у касцеле, далучыцца да гэтай малітвы, будучы дома. Сёння у наш час мы ведаем, што гэта набрала асаблівага значэння. Сёння нашыя святыні больш пустыя. Ведаем гэтаму прычыну. І разам хачу ўжо на пачатку зазначыць, каб мы праз гэта не мелі падзелу. Цалкам не азначае, што хтосьці тут у гэтым выпадку мае большую ці меншую веру. В той момант, калі у нармальных умовах нас было больш, не заўсёды гэта азначала, што ўсе былі веруючыя тут у святыні. І разам з тым сёння тыя, хто застаўся дома і мае вялікае прагненне быць тут у святыні, не можа па пэўных прычынах, не мае меншай веры. І гэтая сітуацыя цяжкая, нелёгкая в нашай краіне, ситуация кризисная, небяспечная, але разом з тым, так як кожны кризис, ён мае ў сабе і пазітыўны бок. Он дае нам шанец. Дае нам шанец пераацаніць, наноў паглядзець на тое, што мы называем нашай верай. Ну, першую чаргу хачу сказаць аб тым, што сённяшняя малітва тут, у гэтай святыні, яна ахоплівае, канешне ж, усіх вас тут сабраных, тых, хто сёння яднаецца з намі праз тэлебачанне, праз інтэрнэт. Гэтая малітва сёння ахоплівае тых, хто ў гэтай хвіліне змагаецца за сваё жыццё. Молімся за хворых, памятаем пра вас. Людзей самотных, якія засталіся дома, сёння, можа, нават не мелі магчымасці ў супольнасці сваіх блізкіх, родных спажыць пасхальную вячэру. Молімся сёння і даручаем Божай міласэрнасці, просячы аб патрэбных ласках нашых, як жа сёння дацэненых урачоў, лекараў. Это людзі, якія сёння здзейсняюць гераізм, ахвяруючы сапраўды коштам свайго здароўя, уже часам жыцця, дапамагаючы нам быць здаровымі, вяртаючы, змагаючыся за жыццё тых, хто захварэў. Няхай Бог сёння ўсіх нас умацуе, няхай благаславіць. Няхай дапаможа нам захаваць так важны каштоўны дар, якім ёсць наша жыццё, якім ёсць нашае здароўе. І вось, вяртаючыся да гэтай сітуацыі, да таго, што называем гэтым крызісам, эпідэмія, не першы ў гісторыі чалавецтва, але заўсёды выклік для людзей. У чым ёсць момант пазітыўны? Як я ўжо згадаў, маем сёння наноў паглядзець на нашу веру. Бо сапраўды, гэта той момант, які, ну, як ведаем, да, калі цяжка чалавеку становіцца, мы звяртаемся да Бога, просім яго паратунку, просім падтрымкі. Але як гэта выглядае ў звычайны час? Ці заўсёды тое, што нас прыводзіць да касцёла, ёсць нашай верай? Напэўна, заўсёды, і можа у большасці момантаў, ёсць нашай рэлігійнасцю. Ведаеце, чалавек — гэта істота, яна са сваёй натуры рэлігійная. І вось рэлігійнасць і вера — гэта рэчы, якія так, сапраўды, яны ў пэўных момантах перакрываюцца, бо вера, яна складаецца як бы з двух частак. Складаецца з таго, у каго мы верым, не у ва што, але у каго. І другая частка — гэта тое, якім чынам наша вера сябе праяўляе.
І вось тут мы маем пэўную частку гэтага праяўлення, якую называем рэлігійнасцю. Да? Сюды ўваходзяць нашыя побожныя, скажем, практыкі, набажэнствы, таксама ў касцеле Еўхарыстыя. В пэўным сэнсе гэта таксама праяўленне нашай рэлігійнасці, але калі кажам пра паўнату і сутнасць веры, гэта тое, у чым яна праяўляецца ў нашым жыцці. Памятаем апостола Якова, да, які казаў, што «Пакажы мне сваю веру без учынкаў, то я пакажу табе сваю веру з учынкаў». Канешне ж, малітва – гэта адзін з тых важных і, можа, нават першых момантаў, якія сведчаць аб нашай веры. Таму малітва заўсёды павінна быць. Гэта абавязак, гэта фундамент. Але другі вельмі важны момант, на які варта звярнуць увагу, і аб чым нам казаў Езус Христус, да, вернемся на пару дзён раней, у Вялікі чацвер, на святую імшу Вячэры Пана. Памятаем той момант, дзе евангеліст Ян, да, глядзіце, у гэты важны момант нашага духоўнага жыцця, да, калі распачынаем святкаванне трыдума пасхальнага, да, вось менавіта з імшы Вячэры Пана, ён не кажа пра ўстанаўленне Еўхарыстыі. Чытаем пра гэта у апостола Паўла з першага паслання да Карынцянаў, а Ян нам кажа на тым месцы, дзе іншыя евангелісты распавядаюць пра ўстанаўленне цела і крыві Езуса Хрыста, ён кажа нам пра мыццё ног. Што азначае верыць у Бога? Гэта азначае быць здольным мыць ногі нашым бліжнім. Вобразна. Часам уже нават і даслоўна. Уметь жыць з другім чалавекам. І сённяшняя сітуацыя нас ставіць перад гэтым выпрабаваннем. Сёння не кажам пра карантин, а кажам часцей пра ізаляцыю. Да? Сёння людзі ва ўсім свеце, у нас. Мы часцей знаходзімся побач адзін аднаго. Да чаго прыводзіць гэтая сітуацыя? Што нам усведамляе, што гэта не так проста. У моменце шок. Часам застацца аднаму сам-насам з сабой, да? Калі пачынаем задумвацца глыбей над сваім жыццём, і быць побач з нібы блізкім мне чалавекам, але які заўсёды будзе іншы, які не будзе такі дасканалы, як нам, можа, хацелася б. І што адчуваем у гэтым моманце? Вось тут павінна праявіцца мая вера, да, якая мне кажа аб чым. Любі бліжняга, як самога сябе. Як праяўляецца гэтая любоў? І вось гэта тыя моманты, на якія сёння варта, напэўна, звярнуць увагу. Але, можа, давайце распачнем спачатку. Знаеце, мне заўсёды крыху гэта здзіўляла, можа, нават крыху расчароўвала. Бо выдавалася б, мы перажылі тое вялікае выпрабаванне, які быў час атэізму. І хацелася б, канешне ж, каб людзі, зразумеўшы гэтыя памылкі, да, пасля тых зруйнаваных касцёлаў, знішчанай веры, да, вось вяртаемся да гэтай святыні, якая была адноўлена, якая ў свой час была перароблена ў завод. В страшным выглядзе была. Вярнулася, да, сёння служыць Божай справе. Але сярод людзей гэтае вяртанне да Бога, да веры, на жаль, адбываецца вельмі марудна. І далей мы жывем пераважна дзесьці атэістычным асяроддзі. Видите, як жа рэдка мы сёння так смела, адважна можам сказаць дзесьці сярод нашых знаёмых, блізкіх, што я веруючы чалавек. Дзесьці яшчэ спрацоўвае, не ведаю, страх, сорам, магчыма. Не адмаўляемся ад веры, але лічым гэта чымсьці вельмі асабістым, нават інтымным. Гэта моя справа. Так, вядома, можа, не абавязкова маем гэта адразу афішыраваць, але чаму не магу так спакойна прызнацца, што я веруючы чалавек, да, што я іду ў касцёл нядзеля, з днём, калі я павінен быць на малітве. Ведаеце, я так вось, гледзячы на самога таксама сябе, так спрабаваў разабрацца, у чым ёсць рэч.
часам, ведаеце, нам не хапае пэўных аргументаў пераканання іншага чалавека. Ведаеце, сёння вера паколькі, у каго ты верыш? У Бога, якога ніхто ніколі не бачыў. Нам Святое Пісанне пра гэта кажа. І кажа, дакажы, што гэты Бог існуе. Так, не можам даказаць, што не існуе, але не можам даказаць, што існуе, і не хапае нам аргументу. Хоча калісьці, ведаеце, так зразумеў адзін момант, і у папроку тое, што Богу ніхто ніколі не бачыў, азначае, яго няма. Часам такі прынцып дзейнічае. Адказваю, але прабачце, чалавечага розуму таксама ніхто ніколі не бачыў. Колькі важыць? Кіло, 2? Болей? Але гэта не азначае, што няма. Бачым, гэты прынцып ужо не дзейнічае. І далей застаецца пытанне, а які ж аргумент ёсць на тое, што ці можам хоць даказаць не, не можам, гэта не эмпірычная навука, вось не можам дакрануцца да Бога. Але, вось як гэта раней было ў часы атэістычныя, было гэтае супрацьпастаўленне веры і навукі. Так, гэта вельмі, скажам, гэта розныя галіны пазнання, хоць вера гэта таксама спосаб пазнання, але адначасова у навуцы і ў веры ёсць аднолькавыя прынцыпы. І гэтым аднолькавым прынцыпам, якім кіруецца навука, хоць таксама не заўсёды, і кіруецца вера, ёсць логіка. Калісьці я глыбей пазнаючы хрысціянства, за што яна мне спадабалася? Це вера, за лагічнасць. Тое, чаго нават не можам знайсці ў Святым Пісанні, мы можам дайсці логікай, вядома, не да ўсяго. Пэўныя рэчы прымаем на веру. І вось, калі кажам пра Бога, якога ніхто ніколі не бачыў, то тым не менш, да яго існавання можна дайсці логікай. Такое параўнанне, напэўна, ўжо ведаеце, бо неаднойчы з вамі сустракаючыся, і тыя, хто сёння знаходзіцца перад сваімі тэлевізарамі, ўжо ведаеце, вось гэта мой аргумент, які прыводжу, калі мне вельмі спадабалася такое параўнанне, якое мне сёння тлумачыць і з'яўляецца для мяне асабіста вось такім доказам, амаль навуковым, што Бог існуе. Простае параўнанне, аналогія, заўсёды дэманструю, можа, сёння больше, напэўна, аўдыторыя ёсць, можам спакойна яшчэ раз паслухаць, нават седзячы дома. Доказам на існаванне Бога для мяне служыць гадзіннік, вось які я нашу на руцэ. Якім чынам? Праз аналогію. Вось гэты гадзіннік у вялікім такім прыбліжэнні можам параўнаць з сусветам. Матэрыяльная рэч, якая складаецца з пэўных частак, якая трывае ў часе, і нават больш таго час паказвае, але каб яна ўзнікла, вось можам зрабіць эксперымент, не будзем, каб часу на гэта шмат не патраціць, бо, напэўна, спатрэбілася б шмат часу. Калі б мы яго разабралі і кінулі ў нейкую скрыначку і пачалі трэсці, гэта разабраны гадзіннік. Вось колькі часу спатрэбілася, каб ён назад сабраўся ў гэты гадзіннік. Бо нібы ёсць усё, што трэба. Маем матэрыя, маем часткі гэтага гадзінніка, маем час, маем рух, тэмпература і так далей, ўсё можна тут падлічыць. Але чаго не хопіць? Колькі трэба трэсці ту скрынку, каб гадзіннік сабраўся ў гадзіннік? Логіка нам падпавядае, што ў гэтым выпадку патрэбен розум. Хочам ці не. І логіка таксама падпавядае, што для сусвету, ён крыху большы, які распачаўся з выбуху, але была гэтая матэрыя, быў рух, які па сённяшні дзень ёсць. Навука сцвярджае, што знаходзяць гэтыя промні, якія засталіся з таго першага выбуху. І пасля нейкіх 14 мільярдаў, здаецца, там год, калі не памыляюся, раптам узнікае механізм. І вось тут наша логіка чамусьці не даходзіць да таго, каб прызнаць за гэтым механізмам, сусветным механізмам, парадкам, космас, тое, што называем, існаванне нейкага розуму. Чаму не прызнаем, бо чалавек такая натура, што мы можам, гледзячы на белае, казаць, што гэта чорнае, і нас не пераканаеш.
Ну і таму прычынай нявер'я, непрызнання пэўных лагічных спраўдаў ёсць не немагчымасць пазнаць пэўныя рэчы, нежаданне. На жаль, так ёсць чалавек. Але разглядаем іншы момант згоды, усё ж такі згоды на гэтую праўду, што чалавек з'яўляецца стварэннем, гэты свет з'яўляецца стварэннем. Першае чытанне нам сёння яшчэ раз гэта прыгожа нагадала. У такіх вобразах аб тым, што і гэты свет, і чалавек у гэтым свеце з'яўляюцца стварэннем. Праблема ёсць яшчэ ў тым, што мы не цалкам можам і не адразу спасцігнуць і пазнаць, кім ёсць той, хто гэты свет стварыў. Гэтым перашкаджае нам грэх. Не ведаючы бліжэй гэтай істоты, таму мы пераважна на пачатку баімся. Лічым за кагосьці, перад кім трэба дрыжэць, які дзесьці чулі можа нас пакараць, і таму нейкіх бліжэйшых адносінаў не надта хацелася б з ім мець. Вось гэта наша памылка, зноў жа, да якой прывяла наша непаслухмянасць Богу. Грэх, які нам кажа, Бога баяцца ў тым значэнні страшыцца, уцікаць ад яго. А разам з тым, гэты прыгожы свет, і не менш прыгожага ў ім чалавека Бог стварыў з любові. Тое, аб чым нам і кажа гэтае свята. Няма большай любові за тую, калі хтосьці аддае сваё жыццё за сваіх братоў. І вось яшчэ адно пытанне, да якое я таксама ставіў, ужо вам не аднойчы, ведаеце ўжо адказ, але вось дзеля гэтай сённяшняй большай аўдыторыі яго яшчэ раз пастаўлю. Калі Бог стварыў чалавека, аб чым мы сёння з вамі чулі, то якая была гэтага мэта? Навошта ён гэта учыніў? А інакш кажучы, это пытанне аб сэнс нашага існавання, сэнс нашага жыцця. І выдавалася б это, часам называюць філасофскім, глыбокім пытаннем, кожны па-свойму на гэтае пытанне адказвае. Але вось з пункту гледжання веры, хрысціянства, з пункту гледжання Бібліі, ёсць пытанне, павінен быць адказ. Паспрабуймо, можа нават паставіўшы сябе ў гэтым моманце на месца Бога, сказаць на пытанне, навошта мне патрэбен гэты чалавек, больш таго, якога ён стварыў, якім чынам? Як там Біблія нам сёння пра гэта казала? Якім? На каго мы падобныя ў нашым стварэнні? На Бога. На яго вобраз, маем у сабе яго вобраз і падабенства. Таму чалавек гэта гучыць годна. Паўтараю пытанне. Навошта гэта было б Богу патрэбна? І, звычайна, у гэтым моменце, як падказку даю наступнае пытанне, чаго хоча кожны чалавек у сваім жыцці. Незалежна ад расу ўзросту, свайго стану, здаровы, хворы. Якімі мы хочам быць? Дасканалымі, блізка, цёпла, яшчэ бліжэй. Гэта жаданне, якое можам назваць адным словам, і яно датычыцца кожнага чалавека, без выключэння. Гарамчэй, не бойцеся гэтага слова. Мы ўжо не верым у тое, што гэта магчыма. Шчаслівымі. Ёсць чалавек, не хоча быць шчаслівым, няма такога чалавека. І вось, каб гэта, хочам, усе хочам, але чаму Бог хацеў нас зрабіць шчаслівымі? Вось, таму нам патрэбна ведаць, хто нас стварыў, кім ёсць Бог. Ці па аналогіі з чалавекам можам назваць яго шчаслівым? Ці Бог шчаслівы? Добрае пытанне. І так задумаемся, ці не? Істота бязмежная, для якога няма нічога немагчымага. Ці ён нешчаслівы? Чаму шукаем грошай? Чаму шукаем улады? Каб магчымасці свае пашырыць, а ў Бога няма межаў для ягоных магчымасцяў. Ці будзеш шчаслівы? Яшчэ адну трэба яму рысу прыгадаць ягоную, што ён яшчэ з'яўляецца кім? Бог ёсць любоў. Вось, тое, без чаго гэтае шчасце немагчыма. І паглядзіце, адна простая рэч, якая кіравала Богам пры стварэнні чалавека. Ён проста не ёсць эгаістам.
Ён не хацеў, каб гэты стан шчасця, да, в якім нам кажа Святое Пісанне, што ані вока не бачыла, ані вуха не чула, ані ў сэрца чалавечае не ўвайшло, як вялікія рэчы Бог падрыхтаваў тым, хто яго любіць. Нам у найбуйнейшай фантазіі гэта ніколі не прыйшло. Ён хацеў, каб гэты стан, акрамя яго, перажыў яшчэ нехта. Ну, толькі жывёлка, кот, можа быць шчаслівым? При добрым хазяине. Накормлены, напоены, ляжу на подоконнику, мурлыкаю. Шчаслівы? Довольны. Бо мне добра, але усведамляю собі гэты стан. Неа. Розум патрэбны. І народная мудрасць такі прынцып вывела некалі: насильно мил не будешь. Воля чалавечая. Для того, каб быць шчаслівым, просто трэба быць разумным і вольным. І вось таму Біблія нам кажа, што нас стварыў на свой вобраз і падабенства. Жыві, чалавек, і радуйся. Наступнае пытанне з гэтым звязана: а колькі чалавек хоча быць шчаслівы? Усё гэта якое? Ось, ну да. І калі не баяцца гэтага слова, вечна, правда? І вось гэтым мы таксама падобныя на Бога, што будзем існаваць столькі, колькі існуе Бог. З той толькі розніцай, толькі з той розніцай, да, што Бог не мае ні пачатку, ні канца, ён дух, не складаецца з матэрыі, таму нема, час над ім не мае ўлады. Мы маем свой пачатак. Правда? І ось тут пытанне ўзнікае, да? І ось, ну ж, і навука нават з гэтым мае пытанне, альбо прынамсі стварае такое ўражанне, да, што мае з гэтым праблему. А калі чалавек становіцца чалавекам? Добрае пытанне. О, так адразу, бо пераважна на гэтае пытанне вельмі доўга трэба шукаць адказу. У момант зачацця, ці гэта ўжо чалавек, ці яшчэ не чалавек? Ну вось не так проста. Логіка падпавядае, што да, чалавек. Але ведаеце, мне найбольш заўсёды здзіўляла, і вось зноў ж да нашай навукі цяпер падыдзем, да? Не толькі навукі, нават грамадства, дзесьці можа нават палітыкі. Видите, дзяржава ў нас абараняе жыццё, не толькі ў нас, да, ўвогуле ў свеце, пачынае бараніць людское жыццё, з якога часу, магу памыліцца, прыкладна толькі кажу, ну, напрыклад, дзесьці з 11 тыдняў, да, у одной, напрыклад, краіне. І раптам пераязджаеш мяжу, і там ужо гэтая абарона афіцыйная, да, на дзяржаўным узроўні пачынаецца, ну, напрыклад, з 12 тыдняў. Ну, для мяне гэта незразумела. Ну, можа, да, як раней казалі, сярэднявечны ці маршал, ну, куды ты тут лезеш? Але я хочу з гэтым разабрацца. Дзе тут логіка? Тая самая навука, тая самая медицина. Так мало таго, мы ўжо тут праз пару год на Марс паляцім. Ужо космос пачынаем падбіваць. А хто такі чалавек, і з чаго пачынаецца, в які момант пачынаецца жыццё, гэтага не ведае. Да чаго кланю, хіба зразумела. Бо той момант, з якога я стаў чалавекам, я атрымаў права на жыццё. Дарэчы, наша традыцыя, да, вера, яна нам канкрэтна падпавядае, што калі момант звеставання, да, мы абыходзім 25 сакавіка, то ж момент зачацця Езуса Хрыста, то Божае нараджэнне адбываецца якраз роўненька калі? 25 снежня. Роўна 9 месяцаў. То бишь з першага моманту. І памятаем, калі Божая маці прыйшла да сваёй крэўнай Эліжбеты, тая кажа: «Скуль мне гэта, што маці майго Господа, майго Пана прыйшла да мяне». Нас кажуць, маці, калі нарадзіла дзіцяці, да? Ну, а калі гэтае дзіця яшчэ пад сэрцам, ці на маці, ці яшчэ не маці? І вось, мае даражэнькія, цяпер вось пераносячы гэта на тую сітуацыю, якую маем зараз. Паверце, мы зараз жывем у страху, не толькі мы, увесь свет жыве ў страху. Смерць сёння нам глядзіць у вочы. Я не думаю, што кожнага з нас она заберыць, да, праз тую хваробу. Але мы баімся, мы ўсе баімся. Разам з тым, я гэтую сітуацыю ніколі не называю, не лічу гэта нейкай Божай карай, не.
Як мінімум, гэта наше, прабачце, разгільдзяйства, нешта там стварылі і выпусцілі і паляцела па ўсім свеце, альбо ў горшым моманце хтосьці гэта наўмысна зрабіў, не ведаю, гісторыя гэта пакажаць. Гэта не Божая кара, але Бог гэтую сітуацыю выкарыстоўвае, каб мы штосьці зразумелі. І вось мне такая думка прыйшла, што гэты наш страх сёння перад гэтай пандэміяй, да, як мы гэта называем, гэта страх таго ненароджанага дзіцяці, якому пагражае забойства. Такі пра гэта ніхто не ведае, і пра гэта ніхто не кажа, да, і гэта тэма вельмі непапулярная. Тое, што зараз кажу, дзякаваць нашай сітуацыі, што можам пра гэта яшчэ сёння казаць. І вось гэты страх, каб мы зразумелі, што можам несці небяспеку і пагрозу іншаму чалавеку, Бог хоча, каб мы затрымаліся. Тэма для разважання, не толькі зараз. Вось вернемся яшчэ да пытання веры. Сённяшняе Божае Слово нам падае прыклады. Абрагам, які дае свайго сына на ахвяру. Трэба было б яшчэ да гэтага моманту вярнуцца, больш сабе, каб усвядоміць сабе гэтага чалавека, што з ім адбываецца ў тым моманце. Зноў ж можам сказаць, ну, Бог такі жорсткі, ну, патрабуе для сябе нейкай ахвяры. Выпрабоўвае, мае на гэта права. Паглядзець, ці тое, што маем, гэта наша вера, ці проста рэлігійнасць. Гэта было не сёння, гэта было яшчэ намнога раней. І паверце, бо наколькі глыбокая была гэтая вера, што нягледзячы, або, як кажам, насуперак надзеі, Абрагам верыць усё ж такі ў тое, што Бог неяк эту сітуацыю развяжаць. І што яшчэ вельмі важна, аб чым варта памятаць. За гэты малы момант, да, за гэты праяўлены акт веры гэтага чалавека, паглядзіце, што яму абяцае. Што тваё патомства будзе як зоркі на небе, тваё патомства будзе як пясок на беразе мора. Ці можна гэта палічыць? Не. Вось кошт нашай веры. У жывога Бога. Бога, які нас ратуе, да? Вось пераход праз Чырвонае мора. Таксама вобраз нашага ўратавання. Будзем перажываць сёння таксама асвячэнне хрысцільнай вады. Это тое, што нас ратуе, нас адразае ад пераследавацеляў, якім ёсць перад усім. Галоўным, да, ёсць наш грэх. Гэта тое, што дае нам веру. Перад усім дае нам спакой, перад усім дае нам развагу і магчымасць у кожнай сітуацыі проста зазвацца чалавекам. Гэтага вам жадаю і далей слухаем Божае Слово. «Милосердность моя не отступить от Тебе», кажа Бог вуснамі пророка Ісаі. У 4 чытанні мы пачуем пра абяцанні, якія дае Бог кожнаму, хто застаецца яму верны, хто хоча быць саўдзельнікам яго перамогі. Дастаткова толькі станоўча адказаць на Божы голас. Імя Ягонае і адкупіцель Твой, святы Ізраэля. Богам усёй зямлі Ён будзе названы, бо як жонку пакінутую і засмучаную духам кліча Цябе Пан, і як да жонкі, адрынутай у маладосці, звяртаецца да Цябе Твой Бог. На малы час я пакінуў Цябе, але з вялікай міласцю прыму Цябе. У прыступе гневу я схаваў ад Цябе на хвіліну аблічча маё, але ў вечнай міласэрнасці злітуюся над Табою, кажа Пан, адкупіцель Твой. Бо для мяне гэта як воды Ноя, калі прысягну я, што воды Ноя не прыйдуць больш за зямлю. Так прысягнуў я, што не буду гневацца на Цябе і дакараць не буду. Бо горы знікнуць і пагоркі захістаюцца, але міласернасць моя не адступіць ад Цябе, і запавет спакою майго не пахіснецца.
кажа пан, які спагадае табе, няшчасная, несуцешаная, якую кідаюць буры. Вось я пакладу твае падставы на рубінах і падмурак твой на сапфірах. Я ж маю, аздоблю твае вежы, упрыгожу крышталём твае брамы, усё агароджу тваю каштоўнымі камянямі. Усе сыны твае будуць вучыцца ў пана, і поспех сыноў тваіх будзе вялікі. На справядлівасці будзе моцны падмурак. Ты пабудзешся ў ціску, бо не будзеш баяцца. Пабудзешся жаху, бо ён не падыдзе да цябе. Гэта Слово Божае. Дякуем Пану Богу. Узвялішу Пана, бо Ён мяне збавіў. Узвялішу Пана, бо Ён мяне збавіў. Узвялішу Цябе, Пане, бо Ты мяне збавіў. І не дазволю ворогам маім пацяшацца з мяне. Пане, Ты вывеў з адхлані душу маю. Ты ўратаваў жыццё маё сярод тых, хто сыходзіць у магілу. Узвялішу Пана, бо Ён мяне збавіў. Спявайце Пану вы ягоныя верныя, памятайце пра святасць ягоную. Бо гнеў яго трывае імгненне, а ласкавасць яго ўсё жыццё. Увечары прыходзіць плач, а раніцай радасць. Узвялішу Пана, бо Ён мяне збавіў. Пачуй, Пане, злітуйся надо мною. Пане, будь мне дапамогай. Ты нараканне маё замяніў на танец. Пане Боже мой, буду хваліць Цябе вечна. Узвялічу Пана, бо Ён мяне збавіў. Молимся. Усемогутный вечный Боже, на хвалу имя Твоего помножь потомство, обетцанное прайцам деля ихней веры. А проз ласку хросту повеличь колькость сынов Твоего обетцания. Каб костел Твой спознал, что уже исполняется Той, чего святые давних часов с довером чакали. Раз Христа Пана нашего. Наступае пятае чытанне. Зноў мы пачуем словы прарока Ісаі, які заклікае людзей шукаць Бога ўсім сэрцам. Вельмі часта жыццё чалавека становіцца падобным на сухую спустошаную зямлю, якой не хапае толькі аднаго жывой вады. І вы, якія не маеце срэбра, ідзіце. Ідзіце, купляйце без срэбра і без платы за віно і малако. Навошта вы адважаеце срэбра за тое, што не ёсць хлебам, а працу сваю за тое, чым нельга насыціцца? Слухайце уважліва мяне і спажывайце дабро, і няхай душа вашая нацешыцца тукам. Схіліце вуха сваё і прыйдзіце да мяне. Паслухайце, і жыць будзе душа ваша. І дам вам запавет вечны, нязменныя ласкі для Давіда,
Вось я учыніў яго для народу сведкам, правадыром і настаўнікам для народу. Вось ты паклічаш народ, якога не ведаў, і народы, якія не ведалі цябе, пабягуць да цябе, дзеля Пана Бога твайго і святога Ізраіля, бо Ён уславіў цябе. Шукайце Пана, пакуль Ён дазваляе знайсці сябе. Клічце Яго, пакуль Ён блізка. Няхай бязбожны пакіне шлях свой, а чалавек беззаконны свае намеры. Няхай вернецца да Пана, і Ён змілуецца над ім. Да Бога нашага, бо Ён шчодры на прабачэнне, бо мае думкі – гэта не вашыя думкі, і вашыя шляхі не маі шляхі, кажа Пан. Бо як нябёсы узвышаюцца над зямлёю, так шляхі мае над шляхамі вашымі, і думкі мае над думкамі вашымі. Падобна, як дождж і снег падае з неба і туды не вяртаецца, але поіць зямлю і робіць яе урадлівай, і яна родзіць і прыносіць плён сейбіту і хлеб для таго, хто есць. Так і слова маё, якое выходзіць з вуснаў маіх, не вернецца да мяне без плёну, пакуль не споўніць тое, што я хацеў, і з поспехам дасягне таго, дзеля чаго я паслаў яго. Гэта Слова Божие. Будете черпать скриницу збавлення, будете черпать скриницу збавлення. Вось Бог мое збавление, на я Господя юси и бояться не буду. Бо Пан моя моц и моя песня, и Он стал моим збавлением. Вы с радостью будете черпать воду, скриница збавления. Будете черпать скриница збавления. Прославляйте Пана, закликайте имя Ягонае, и овещайте сярод народов справы Яго. Нагадывайте, что знесло имя Ягонае. Будете черпать скриницу збавления. Спявайте Пану, бо Он учинил великие речи. Обвестите гэта по всей земли. Веселись и радуйся же, Харка Сиону, бо великий сярод тебе святый Израиля. Будете черпать скриницу збавления. Молимся. Усемогутный, вечный Боже, одиная надея свету, Ты в устнами пророков обвестил таемницы, что исполняются сёння. Умацу и ласкаво прагнение Твоего народа, бо только дякуючи Твоему натхнению возрастают цноты Твоих верных. Раз Христа Пана нашего. Чытанне з кнігі прарока Баруха нагадвае нам пра мудрасць, якая знаходзіцца ў Святым Пісанні, а менавіта ў Божых запаведзях. Вярніся, Якубе, трымайся яго і хадзі ў зямлі яго святла. Такі наказ мы сёння чуем з амбоны. Як сталася Ізраїль,
што ты знаходзішся ў зямлі ворагаў. Змарнеў ты ў чужой зямлі, лічаць цябе апаганеным, як мёртвых. Ты залічаны да тых, хто сыходзіць у адхлань. Ты пакінуў крыніцу мудрасці. Калі б хадзіў ты дарогай Божай, у спакой жыў бы навекі. Пазнай, дзе мудрасць, дзе сіла і розум. І спазнаеш таксама, дзе доўгае і шчаслівае жыццё, дзе святло вачэй і спакой. Але што знайшоў яе месца, хто ўвайшоў у скарбніцы яе? Той жа, хто ведае ўсё, ведае яе і адшукае яе сваёй мудрасцю. Той, хто стварыў зямлю на вечныя часы і напоўніў яе чацвенарогімі звярамі, хто паслаў святло, і яно пайшло, паклікаў яго, і яно паслухалася яго. Зоркі радасна зіхацяць на сваіх вартах. Ён паклікаў іх, а яны адказалі: «Вось мы». Яны з радасцю свяцяць свайму стварыцелю. Ён Бог наш, і ніхто іншы не можа параўняцца з ім. Ён знайшоў усе шляхі мудрасці і даў яе слузе свайму, Якубу і Ізраілю, умілаванаму свайму. Пасля з'явілася яна на зямлі і пасялілася сярод людзей. Гэтай мудрасцю ёсць кніга запаведзяў Божых і закон, які трывае навекі. Кожны, хто яго захоўвае, будзе жыць. Хто яго адкідывае, памрэ. Вярніся, Якубе, трымайся яго, хадзі ў зяні яго святла, не давай славы свайго чужынцу, ні прывілеяў тваіх іншаму народу. Шчаслівыя мы, Ізраіль, бо ведаем тое, што падабаецца Богу. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Пане, Ты маєш слови вічного життя. Пане, Ти маєш слови вічного життя. Закон Пана досконалий умацовує душу. Свечание Пана верное, яно дае мудрость простым. Пане, Ты маєш слови вечного життя. Загады Пана справедливые, и радуют сердца. Наказ Пана ясный просвятляє очи. Пане, Ты маєш слови вечного життя. Боязнь Божия беззаганная и вечно триває, присуди Пана правдивые и все справедливые. Пане, Ты маєш слови вечного життя. Больш каштоўныя, чым золото, чым мноства чистого золота, и солодейшия за мед, и сок сотовый. Пане, Ты маєш слови вечного життя. Молимся.
Боже, Ты нестомно помножаешь костел свой, проспокликань недоверы новых народов. Учини ласкаво каб тых, кого Ты обмыл водою хросту, заўсёды супроводжала Твоя опека. Праз Христа Пана нашего. Пророк Езахіель у наступным чытанні гаворыць пра ачышчэнне. Пасля першароднага граху прырода чалавека аслабленая і паддаецца спакусам. Аднак Бог кажа: «Дам вам новае сэрца і новы дух. Забяру сэрца каменнае і дам сэрца з плоці». Той, хто жыве ў еднасці з Богам, можа перамяніцца. Перамены да лепшага немагчымыя без Божага благословлення. И я спаслал на их гнев мой за тое, что проливали кровь на землю, и изнеславляли яе идолами своими, и раскидал их сярод народов, и они рассеялись по землях. Я судил их поводле ихних поводинов и учинков. И пришли яны до народов, до яких пайшли, и ганбили имя мое, бо казали про их, что гэта народ Пана, и что з зямлі ягонай вышлі яны. І пашкадаваў я святое імя сваё, якое зняславіў дом Ізраіля сярод народаў, да якіх прыйшоў. Таму скажы дому Ізраіля, што так гаворыць Пан Бог: не дзеля вас я зраблю гэта, а дзеля майго святога імя, якое зганьбілі вы сярод народаў, да якіх прыйшлі. І асвячу вялікае імя маё, зняслаўленае сярод народаў, у якіх вы зганьбілі яго. І даведаюцца народы, што я Пан, кажа Пан Бог, калі моя святасць праявіцца ў вас перад вачыма іхнімі. І я возьму вас з народаў і збяру з усіх земляў, і прывяду вас у зямлю вашую, і акраплю вас вадою чыстаю, і будзеце ачышчаны ад усяго бруду вашага, і ад усіх ідалаў вашых ачышчу вас. І дам вам сэрца новае і дух новы унутро ваше. І забяру сэрца каменнае з цела вашага, і дам вам сэрца з плоці. І дух мой удыхну унутро ваше, і зраблю так, што вы будете хадзіць у законе маім, захоўваць пастановы мае і выконваць іх. І будете жыць на зямлі, якую я даў айцам вашым, і будете народам маім, і я буду вашим Богом. Гэта Слово Божие. Душа моя, Боже, прагне Тебе. Душа моя, Боже, прагне Тебе. Душа моя прагне Бога, Бога живого. Коли я пойду и з'явлюся перед Божьим обличчям, душа моя, Боже, прагне Тебе. Я уваходил со святочной громадой у цудовный шатер у Дом Божий, сярод воклічаў радасці і з падзякаю. Душа моя, Божа, прагне Тебе. Пашлі святло Твоё і Твою праўду, няхай яны мяне вядуць. Яны прывядуць мяне на Твою святую гору і да Твайго жылля. Душа моя, Божа, прагне Тебе.
Я прийду до Божого алтара, до Бога радости и веселья моего, и буду славить Тебе на арфе, Боже мой, Боже. Душа моя, Божа, прагнет Тебе. Молимся. Боже, наставлениями старого и нового заповета, Ты рыхтуешь нас до пасхальной таямницы. Дай же нам зразуметь Твою милосердность, каб прыманне даров, якими Ты теперь нас надзяляешь, умацавала у нас надею на дары вечные. Праз Христа, Пана нашего. Наступає радісний гімн «Хвала на вишенях Богу», «Глорія». Ён співаецца падчас кожнай урачыстай святой імшы, але традыцыйна звязаны з Вялікаднем. Ён нясе ў сабе перапрашэнне, праслаўленне і пакорную просьбу да Бога валадара стварэння. Мы чуем, як гучаць званы, якія маўчалі 3 дні перад Вялікаднем. Цяпер яны азначаюць радасць таго, што наш Пан жыве. Дякуем Табе, дзеля вялікай хвалы Тваёй, а не Божа даруя весны, Божа Ойча всемогутный, а не Сыне одинородный, Иису Христе, а не Божа Раку Божий, Сыне Отца, як берешь на себе грехи свету, смилуйся над нами, як берешь на себе грехи свету, прими моление наше, яки сядешь праворучайся, смилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иису Христе, с Духом Святым ухвали Бога Отца. Молимся. Боже, Ты осветляешь гэтую наисвятейшую ночь славою из мертвых повстания Пана. Оживи у Твоим костеле Дух Божьего сыновства, каб обновленные телом и душою мы отдано Тебе служили. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Урачысты спеў «Глорія» быў пераходам са старога ў новы запавет. Абяцанні спаўняюцца. Апостол Павел у сваім пасланні нагадвае, што пасхальная таямніца рэалізуецца ў кожным з нас праз хрост. Наше жыццё павінна быць напоўнена верай і адданасцю Богу. З ім хрещенням у смерть.
каб, як Христос уваскрос з мёртвых дзеля славы Айца, так і нам хадзіць у абноўленым жыцці. Бо калі мы паяднаныя з ім падабенствам смерці ягонай, то павінны быць паяднаныя і падабенствам уваскрэшэння, ведаючы, што былы наш чалавек укрыжаваны з ім для таго, каб было знішчана грэшнае цела, каб нам не быць ужо нявольнікамі граху, бо той, хто памёр, вызваліўся ад граху. Калі ж мы памерлі з Христом, то верым, што і жыць будзем з ім, ведаючы, што Христос, уваскросшы з мёртвых, ужо не памірае, смерць ужо не мае над ім улады. Бо тое, што ён памёр, дык памёр раз і назаўсёды для граху, а што жыве, дык жыве дзеля Бога. Так і вы лічыце сябе мёртвымі для граху, а жывымі для Бога у Христе Езусе. Гэта слово Пана. Дякуем Пану Богу. Великодны спеў «Аллилуйя», які выконваецца вельмі урачыста падчас літургіі, як частка іншых пасхальных спеваў, таксама кіруе думкі і сэрца вернікаў да праслаўлення Бога у радасці сустрэчы. «Аллилуйя» гэтыя словы абазначаюць «праслаўляйце Пана». Няхай з нашых сэрцаў імкнецца гэты гімн праслаўлення Бога, які ёсць нашым шчасцем і хоча адарыць нас вечным жыццём. Няхай скажа Ізраэль, навеки милосердность ягоная. Пана проявила силу, не помру, але жить буду, и обвящать справы Пана. Пан з вами. И с духом твоим.
Читання святого Євангелія поводле Матвея. Хвала Тобі, Пане. Євангеліє, якое ми зараз пачуем, гэта кульмінацыя літургіі слова. Яно распавядае нам сёння аб факце уваскрасення Христа. Няма яго тут, кажа анёл. Ён уваскрос. Калі мінула субота, на світанні першага тыдня, прыйшла Марыя Магдалена і другая Марыя паглядзець магілу. І вось стаўся вялікі землятрус, бо анёл Пана, які сышоў з неба, падышоў, адсунуў камень і сеў на ім. Выгляд жа ягоны быў як маланка, і адзенне ягонае было белае, як снег. Ад страху перад ім задрыжэлі вартаўнікі і сталі як мёртвыя. Анёл жа, прамаўляючы да жанчын, сказаў: «Не бойцеся, бо ведаю, што вы шукаеце Езуса укрыжаванага. Няма яго тут, ён уваскрос, як сказаў. Падыдзіце, паглядзіце на месца, дзе быў пакладзены, ды ідзіце хутчэй скажыце вучням ягоным, што ён уваскрос з мёртвых і вось апярэджвае вас у Галілеі. Там яго ўбачыце. Гэта я сказаў вам». І хутка адышоўшы ад магілы, са страхам і вялікай радасцю, пабеглі паведаміць вучням ягоным. І вось Езус, выйшаўшы ім насустрач, сказаў: «Вітайце». Яны ж, падышоўшы, абнялі ногі ягоныя і пакланіліся яму. Тады кажа ім Езус: «Не бойцеся, ідзіце, паведаміце братам маім, каб ішлі ў Галілею. Там мяне убачыце». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Наступае момант казання. Да нас звернецца з пастырскім словам біскуп віцебскі Олег Буткевіч. Другая частка яго казання. І вось такім чынам праз вобразы і пророцтвы старога запавету, праз тлумачэнне таго, чым ёсць грэх, смерць і няволя чалавека, мы даходзім да праўды пра ўваскрасенне Езуса Христа. Няма яго тут, ён уваскрос. І на першы погляд, калі вось чытаем Божае Слова і тое, што сёння з вами чуем у пасланні апостола Паўла да рымлянаў, зноў вяртаецца слова смерць. Так, хрысціянства кажа пра смерць, але хрысціянства не пужае чалавека смерцю. Па-першае, параўноўвае яго з грахом. І ў гэтым кантэксце кажа пра смерць і грэх як рэчаіснасць пераможаную. Тая, якая ўжо не мае улады над чалавекам. І тая смерць фізічная, маем прайсці праз гэтую браму, але перадусім і найбольш небяспечнай для нас з'яўляецца смерць духоўная, якая ёсць наступствам граху чалавека. Чым ёсць грэх? Перадусім непаслухмянасцю. Непаслухмянасцю Богу як нашаму айцу. Вядома, не самі мы патрапілі ў гэтую сітуацыю. Чалавек быў зведзены злым духам. І тое, што было нам запрапанавана, што сёння, на жаль, вельмі распаўсюджана ў свеце, гэта стаць на месца Бога. Гэта неправда, што вам кажа Бог. Будзеце самі як богі, калі зравіце, калі спажыеце гэты плод з дрэва пазнання добра і зла. Самі будзеце вырашаць, што для вас ёсць добрае, што ёсць дрэннае, кім вы ёсць, чаму жывіце, як маеце паступаць. І сёння, пэўна, у свеце гэта
дайшло да пэўнай кульмінацыі. Чалавек стаў на месца Бога, вырашыўшы такім чынам, што ён ужо можа ўсё, што ён валадар гэтага свету. Ну, аказалася, што не цалкам, што ўвогуле адчувае сёння сябе вельмі бездапаможным. І што найгоршае, гэтая смерць духоўная, яна вядзе чалавека да няволі. Чалавек, як тая павуціна, як ланцуг, апутывае чалавека. Трагедыя ў тым, што без дапамогі мы з гэтага вырвацца не можам. З іншага боку, Бог не можа без нашай згоды нас вырваць з гэтага ланцуга. Хоць учыніў для гэтага ўсё. Ягоная смерць, тое, што учора з вамі перажывалі, яго крыжовая пакута, гэта для нас паратунак. Тое, што нам ён пакінуўся менавіта ва Эўхарыстыі. Зноў перажываем гэтую вялікую таямніцу нашага збаўлення. І гэты знак, правобраз хросту, знак вады, у якім, як сёння з вамі чулі у чытаннях са старога запавету, калі Бог правёў абраны народ праз Чырвонае мора і там патапіў гэты грэх, які няспынна нас чапляецца. Гэта яшчэ меніць з намі і вада хросту, якая ачышчае нас, адрывае ад граху. Дазваляе нам наноў вяртацца да Бога, становячыся вольнымі людзьмі. Габрэі, калі прайшлі праз Чырвонае мора, яны сталі вольным народам. І толькі пасля гэтага, звярніце ўвагу, пасля гэтага Бог надае ім запаведзі, дае ім свой закон. Толькі вольны чалавек, духоўна вольны чалавек можа жыць паводле закону Божага. Калі гэтага не чынім, калі не падпарадкоўваемся, не слухаемся Божых запаведзяў, это азначае, што я не вольны чалавек, я раб. Маіх грахоў, маіх залежнасцяў і так далей. Які ёсць паратунак? Ёсць адзін, які ёсць у Езусе Хрысце. У тым, хто памёр за нас, клаў сябе ў ахвяру, але ўваскрос. Вось хрысціянства нам кажа пра гэтае жыццё, якое ёсць нашым удзелам, пра жыццё, да якога вярнуўся Езус. Праўда гэта ці не? Праўда. Аргументам на тое ёсць сведчанне апосталаў, якія за гэтую праўду аддалі жыццё, а гэта ўжо аргумент. Калі я гатовы пацвердзіць свае словы сваім жыццём, тое, што мы крыху спрабуем рабіць у часе посту. Мы не толькі молімся, мы яшчэ адмаўляемся ад пэўных рэчаў, тым самым умацоўваючы нашу малітву, паказваючы, што нам залежыць на тым, што мы просім у Бога. Апосталы пацвердзілі гэтую праўду, якую абвяшчалі сваім жыццём. Але перадусім галоўным аргументам на праўдзівасць таго, што сталася з Езусам Хрыстом, то ёсць ягонае слова. Памятаеце, што казаў вам? Ён уваскрос, як і сказаў гэта раней. Это знаходзім у Святым Пісанні, не аднойчы казаў пра гэта вучням. Божае Слово ёсць для нас фундаментам. Слова, якім ёсць сам Езус Христос, залежыць толькі ад нашай веры. Так як узгадалі з вами пра Абрахама, акт веры ён з'ядноўвае нам незлічоныя Божыя даброты, Божыя ласкі, Божае благаслаўленне. Спрабуйма сёння, праз хвілінку аднаўляючы прысягу, якую мы далі ў часе хросту, адракаючыся ад зла, маючы намер змяніць сваё жыццё, просім, каб мы былі годныя гэтага вялікага дару, які мы атрымалі ў сакраменце хросту, каб мы не толькі называліся хрысціянамі, не толькі спаўнялі свае рэлігійныя абавязкі, але былі хрысціянамі, былі веруючымі людзьмі. Няхай ласка, якую выслужыў нам Езус Христос, нам у гэтым дапаможа. Амен.
Пачынаецца трэцяя частка пасхальнай літургіі – літургія хросту. Божае Слово наблізіла нас на таямніцу мукі, смерці і ўваскрасення Христа. Праз хвіліну будзем спяваць літанію да ўсіх святых. Гэта значыць да тых нашых братоў і сясцёр, якія перайшлі ад смерці да жыцця і маюць удзел у хвале ўваскрослага Хрыста, а зараз падтрымліваюць нас, пілігрымаў да нябеснай айчыны, сваім заступніцтвам. Просім іх аб дапамозе, каб абяцанні святого хросту, якія зараз будзем аднаўляць, перамянілі нашае ранейшае жыццё. Літанію спяваем стоячы. Пасля двухразовага закліку «Христе, пачуй нас», які заканчвае літанію, святар асвеціць ваду для хросту. У малітве, якую будзе спяваць святар, яшчэ раз паўстануць біблійныя вобразы, якія былі прадвеснікамі таямніцы хросту. Услухаемся ж у гэтыя словы, што выражаюць глыбокі змест і сэнс нашай веры. Потым адновім абяцанні святого хроста. За іх аднаўленне можам атрымаць поўны адпуст. Зараз усе устанем і запалім свае свечкі ад свечак літургічнай службы алтара. Першыя хрысціяне неслі на магілы сваіх блізкіх лаўровыя вянкі, якія старажытныя грэкі ўскладалі на галовы пераможцаў алімпійскіх гульняў. На пытанне, чаму яны так робяць, хрысціяне адказвалі, што ў Езусе Хрысце атрымалі перамогу над смерцю і жадаюць ёю жыць. Падобна і мы павінны паступаць, бо Пасха – гэта самая вялікая падзея ў гісторыі чалавецтва, дзякуючы якой Хрыстус, як баранак Божы, вывеў яго з грахоўнага Егіпта і вядзе ў дом нябеснага Айца. Цяпер гучыць літанія да ўсіх святых, гэтых пераможцаў, якія, ідучы следам за Христом, атрымалі невядальны вянок хвалы Божай. Святая Мария, Маці Божая, Святый Михале, святые анёлы Божия, святый Яне Хрестителю, святый Йозефе, святые Петра и Павле, святый Андрею, святый Яне, святая Мария Магдалена, святый Стефане, святый Игнаций из Антиохии, святый Лаурентию, святая Перпетуя и Фелицита, святая Агнешка, святый Григорию, святый Августине,
святый Атаназию, молися за нас. святый Базилю, Молися за нас. святый Мартине, Молися за нас. святый Бенедикте, Молися за нас. святые Францишку и Доминику, Молитеся за нас. святый Францишку Ксаверию, Молися за нас. святый Яне Мария Вияней, Молися за нас. святая Катерина Сиенская, Молися за нас. святая Тереза от Иисуса, Молися за нас. святый Антонию, Молися за нас. святый Язафате, Молися за нас. все святые Божия, Молитеся за нас. будь до нас литостивы, Випав нас, Пане. от усяго злога, Випав нас, Пане. от усялякого греху, Випав нас, Пане. от смерти вечной, Випав нас, Пане. праствуя утеловление, Випав нас, Пане. праствую смертью воскресение, Випав нас, Пане. праспослание Духа Святого, Випав нас, Пане. мы грешные Тебе просим, Вислухай нас, Пане. кабы святил Твоею ласкою эту воду для драджения сынов и дочок Твоих, Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Езу, Сыне Бога Живого, Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Христе, почуй нас. Христе, почуй нас. Христе, выслухай нас. Христе, вислухай нас. Наступає момент літургії хросту, падчас якої буде асвячена вода і будуть акропленыя вернікі. Самого хросту сёння ў паставскім касцёле не прадугледжана, але будуць паўтораныя прысягі сакраменту хросту. Калі ў агні касцёл бачыць асвячаючага нашу зямную дарогу Хрыста, то вода сімвалізуе крыніцу духоўнага жыцця, здольную ачысціць чалавека з граху і ажывіць яго звышнатуральнай ласкай. Каб ужо тады вода атрымала моц асвячэння. Боже, нават у водах потопу Ты даў нам вобраз адраджэння, бо тая самая стыхія паклала канец заганам і дала пачатак цноты. Боже, Ты учыніў, што сыны Абрагама прайшлі па сухім дне Чырвонага мора, каб народ, вызвалены з няволі фараона,
став образом будучої супольності охрещен. Боже Твой Сын, охрещений Яном Хрестителем у водах Иордана, был намащены Духом Святым, а коли висел на крыжи, с его боку пролилися кров и вода. Спустя своего з мертвых повстання, он наказал вучням: «Идите и навчайте все народы, хрестячи их у имя Отца и Сына и Духа Святого. Узглянь на свой костел и пожадаю им открыть криницу Святого Хросту. Нехай гэтая вода праз Духа Святого атрымае ласку Твайго одинародного Сына, каб человек, які створаны на Твое подобенство, и праз сакрамент Хросту от бруду усяляких грахов обмыты, адрадзіўся з воды и Духа Святого до нового жыцця дзіцяці Божага». Просим Тебе, Пане, нехай праз Сына Твайго на гэтую воду сыдзе моц Духа Святого, каб усе, хто праз хрост, пахаваны разом з Христом у смерць, з ім таксама і паўсталі до нового жыцця, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святого Бог праз усе векі вечныя. Амен. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як было спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на веки вечныя. Амен. Паміраць з Христом, каб затым з ім уваскрэснуць, гэта не аднаразовая падзея, гэта штодзённы станоўчы выбар. На заканчэнні літургіі хросту кожны з прысутных чарговы раз выракаецца сатаны і ўсяго, што вядзе да граху. А вызнаючы сваю веру, пастанаўляе пры дапамозе уваскрослага Хрыста жыць паводле Яго Евангелля. Таму, скончыўшы 40-дзённы пост, адновім абяцанні святога Хросту, у якіх мы калісьці выракліся злога духа і ягоных спраў і паабяцалі служыць Богу ў святым каталіцкім касцеле. Таму пытаюся у кожнага з вас: ці выракаешся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Выракаешся. Ці выракаешся ўсяго, што вядзе да зла, каб табой не авалодаў грэх? Выракаешся. Ці выракаешся сатаны, галоўнай прычыны граху? Ці верыш у Бога Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыш у Езуса Христа, Сына Яго адзінага Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыш у Духа Святога, святы каталіцкі касцёл, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, васкрашэнне цела і жыццё вечнае? Веру. Усемагутны Бог, Айцец нашага Пана Езуса Христа, які адрадзіў нас з вады і Духа Святога і адпусціў нам грахі, няхай сваёю ласкаю захавае нас на жыццё вечнае. У Христе Езусе, Пану нашым. Амен. Без вады чалавек не можа жыць. Гэта агульнапрызнаны факт. Але духоўнае жыццё таксама павінна нечым падмацоўвацца. У касцёле мы прымаем святыя сакраменты і сакраменталіі. Аднак святая вада не можа нікога на сілу асвяціць. Каб прыняць удзел у духоўным багацці касцёла, неабходна свядома і добравольна прыняць Божую ласку. Акрапленне вернікаў асвечанай вадой не з'яўляецца нейкім магічным дзеяннем. Яно дапаўняе наш свядомы выбар Бога, прыпамінае пра наш уласны хрост і нябеснае валадарства, да якога мы пакліканыя. Откину
грешной смерти. У святую ночь поеднання неба и земли у Иисусе Христе с радостью просим Бога, нашего Небесного Отца. Молімся за ўсё чалавецтва, якое терпіць з прычыны пашырэння пандэміі, аб яе стрыманні. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за пастыраў касцёла, асабліва за прысутнага сярод нас біскупа Олега, каб у цяжкія хвіліны яны ўмацоўвалі сваіх вернікаў асабістым прыкладам веры ў Божы провід. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу айчыну, за ўвесь народ і за людзей, якія маюць уладу, каб яны заўсёды клапаціліся пра бяспеку, здароўе і правы кожнага грамадзяніна. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за медыкаў, якія змагаюцца з пандэміяй і дапамагаюць нам у хваробе і цярпенні, а патрэбных для іх сілах і святле Духа Святога на кожны дзень. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб здароўі, Божым благаслаўленні і патрэбных ласках для Дар'і, Ксеніі і Ганны, а таксама аб выздараўленні для Петра Міхневіча. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых блізкіх памерлых з нашай парафіі, асабліва за памерлага Фаму Парынгоўскага, каб яны атрымалі ўзнагароду вечнага жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх нас, тут сабраных, а таксама за тых, хто злучаецца з намі праз тэлебачанне, каб мы мужна абвяшчалі свету з мёртвых паўстання Хрыста і былі сведкамі Яго перамогі над смерцю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Боже наш добрый Ойче, Твой Сын дазволіў нам спазнаць Твою любоў да нас. Учыні, каб гэтая любоў перамяніла нашае жыццё праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Наступае момант ахвяравання дароў. Падчас урачыстасці Уваскрэсення Хрыста мы разважаем над аднаўленнем. Калі літургія слова прадстаўляе гісторыю стварэння свету, яго падзення і аднаўлення, якое адбылося дзякуючы пасхальнай таямніцы смерці і ўваскрэсення Хрыста. Аднак, каб быць удзельнікамі гэтага аднаўлення, нам самім, як вучыць святы апостол Павел, неабходна жыць у Хрысце. Ці мы гатовыя зрабіць гэты маленькі крок у напрамку Бога, каб жыць абноўленым жыццём? Для гэтага найперш неабходна памятаць аб тым, што, будучы ўключанымі праз хрост у смерці ўваскрэсення Хрыста, мы закліканы да таго, каб адкінуць старога чалавека, які канцэнтруецца выключна на самім сабе, стараецца падкрэсліць сваю пазіцыю ў грамадстве і імкнецца да ўлады, багацця і прыемнасцяў. Хрысціянін павінен быць тым, хто ўсведамляе, што ўсё, што ён мае, з'яўляецца Божым дарам і ягонай ласкай, што яго жыццё кароткае, што ён слабы і грэшны. Аднак, нягледзячы на гэта, ён застаецца умілаваным дзіцём Божым. Усведамленне гэтага вызваляе з няволі эгаізму, з боязі не страціць сваёй сацыяльнай пазіцыі ў грамадстве і страху перад будучыняй. Таму неабходна жыць ідэяй Уваскрэсення, бо мэта нашага зямнога жыцця – дасягнуць вечнага жыцця з Богам. Гэта азначае, што ўсе прывязанасці да часовай рэчаіснасці з'яўляюцца адноснымі, а не абсалютнымі. Наша задача – жыць згодна з Божым законам, што азначае быць новым, вызваленым з палону граху чалавекам. Таксама неабходна пастаянна адкрываць у сабе прысутнасць уваскрослага Пана, які ёсць з намі ў святым пісанні, сакраментах і дзейнасці касцёла, і быць яго сведкамі у штодзённым жыцці. Перажываючы з радасцю і моцнай верай
пасхальную таямніцу, мы становімся натхненнем для іншых на іх жыццёвым шляху. Вяртаем ім надзею і яе умацоўваем. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу и ахвяру, принял Бог Отец Всемогутный. Просим Тебя, Пане, прими молитвы и дары Твоего народа, и ученика бы гэтай ахвяры, якая бяре пачатак у пасхальнай таямніцы, была для нас задатком вечного збавлення праз Христа Пана нашего. Пан с вами. Подякуем Пану Богу нашему. Справды годно это и справедливо, слушно и избавенно, как мы Тебе, Пане, завсёды славили, а особливо у гэтую ночь больш урачыста абвяшчалі Твою хвалу, калі Христос быў ахвяраваны як нашая Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё. Ён узяў грахі свету і сваёю смерцю перамог нашую смерть, вернувши нам життя праз свое з мертвых повстание. Тому откупленное человечество во всем свете радуется о воскресению Христа, а хоры анёлов разом з усіми святыми спевают Тебе гимн хвалы, неспинно вскликаючи. Спеў «Санктус» «Святы», які цяпер гучыць, прыпамінае нам пра тое, што Бог святы. І Ён да святасці заклікае таксама і нас. Што значыць быць святым сёння? У кантэксце чалавечых праблемаў і катастрофаў сённяшняга свету можна сказаць, што святасць – гэта дабрыня, любоў і міласэрнасць. Такі наш Бог. І такім павінна быць чалавецтва. Сапраўды, Боже, Ты святы и справедливо, хвалит Тебе все Твое створение, бо праз Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, действенную моцою Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и неспынно збираешь народ свой, ка под усхода солнца и до заходу, складав имени Твоему чистую ахвяру, тому едностью с усім костелом. У найсвятейшую ночь з мертвых повстання Пана, нашего Иисуса Христа. Праз Яго покорно молим Тебе, Пане. Наступае кульмінацыйны момант святой імшы, калі біскуп у канцэлебры са святарамі прамаўляе словы кансекрацыйнай малітвы. Гледзячы на хлеб і віно ў руках пастыра дыяцэзіі, мы ўсведамляем, што прымаем удзел у самай таямнічай містэрыі, калі Бог прыходзіць на алтар. І падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Падобным чынам па вячэры узяў гэты пачэсны келіх
и подяку Тебе складаючи благословим, и подав своим вучням, кажучи: «Берите и пийте з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем сердце Твое, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а так само Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ўшэсце. І чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласцівым. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Нехай Он сам учыніць нас вечным даром для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, наперш на свяцейшай Паннай Богородицай Марыі, со святым Юзефам і абраннікам, со святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мученикамі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, нехай гэта ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы умацаваць у вере, любові Касцёл Твой, які пілігримує на землі, заслугою Твоїм папам нашим Францишком, біскупам нашим Олегом, з усім біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленим. Будь милостивый до просьбов этой семьи, якая по Твоей воле стоять перед Тобою. О добрый Отче, ласково з'єднай з собою всіх, розсіяних по світі дітей Твоїх. Наших померлих братів і сестер і усіх, хто ласки Твоя дійшов з цього світу, милостиво прийми владарство Твоє, де і ми сподіваємося бути, как разом з ними заущоди радуватися Твою хвали, про Христа Пана нашого, про всякого одорвай світ, усякими добротами. Раз Христа с Христом и в Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Апошнім этапам Эўхарыстыі з'яўляецца абрад камуніі. Кожны, хто жадае прыняць Христовае цела, павінен сур'ёзна да гэтага падрыхтавацца. Таму біскуп у гэтую хвіліну заклікае нас да самай цудоўнай малітвы хрысціянства – «Отче наш». Гэтая малітва з'яўляецца выразам паставы, з якой вернікі павінны наблізіцца да алтара Эўхарыстыі. И отпусти нам
Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, да поможе нам у милосердности Твоей, как мы были завсюди вольными от греха, и захованные от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и пристя збавце нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала веки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не сбожай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавы сгодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки вечные». Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Мы бачым, як сабраныя ў касцёле у глыбокім паклоне аддаюць адзін аднаму пашану. Гэтым разам не перадаецца знак супакою праз усцісканне рукі у сувязі з сучаснай пандэміяй каронавіруса. Аднак гэты знак супакою – гэта вялікі дар, які павінен стаць удзелам кожнага, хто набліжаецца да алтара Еўхарыстыі. Узаемная любоў, якой павінны дзяліцца хрысціяне, радуецца прысутнасцю іншага чалавека перш, чым пачаць змяняць яго. І гэта ёсць менавіта пачатак сапраўднага адзінства. Які береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось Христос, баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру Ягону. Пане, я не рад, как Ты увойшел ко мне, але скажи Твое слово, и будет здорова душа. Наступае момант святой камуніі, калі святары, біскуп і прысутныя вернікі будуць прымаць сапраўднае цела Езуса Хрыста, хлеб жывы, жыцця вечнае. Правда, Воскресення, будучы найбольш каштоўным Божым дарам, адначасова з'яўляецца і заданнем. Яна адкрыла шлях да нашага духоўнага адраджэння і стала своеасаблівым дарожным знакам у нашым штодзённым жыцці. Хрысціянін не ўцякае з гэтага свету, але надае яму боскі сэнс. Святы апостол Павел вучыць: калі ж вы уваскрэслі з Христом, шукайце таго, што ў вышынях, дзе Христос сядзіць праваруч Бога. Пра тое, што ў вышынях думайце, а не пра зямное. Чаго ж трэба шукаць у вышынях? Адказ дае той самы апостол Павел: міласэрнасці, лагоднасці, пакоры, далікатнасці, даўгацярплівасці, цярплівасці адзін да аднаго, узаемнага прабачэння і любові, якія з'яўляюцца повяззю дасканаласці. Гэта нешто іншае, як духоўная праца над самім сабой. Гэта штодзённы пераход знізу вверх па духоўнай лесвіцы. Каб гэтая праца была плённай, мы патрабуем Божай ласкі, якую атрымліваем праз паслугу касцёла, дзякуючы пасхальнай таямніцы смерці і ўваскрэсення Хрыста. Менавіта яна дае нам сілу для пераходу з граху да цноты,
са смутку да радасці, са смерці да жыцця. Праўда ўваскрасення датычыцца кожнага з нас. Мы акунуліся ў яе, дзякуючы сакраменту хросту. Праз сваё ўваскрасенне Христус адкрывае нам доступ да новага духоўнага жыцця. Прыгожа аб гэтым кажа апостол народаў. Як у Адаме ўсе паміраюць, так у Христе усе будуць ажыўленыя. Милосердный Боже, наполни нас духом Твоей любови, и у бесконцей Твоей добрыни моей ласку з'єднать усі, кого Ты узмоцнил пасхальным сакраментом, раз Христа Пана нашего. Христос воскрес! Христос воскрес! Заправдив воскрес! Христос воскрес! Заправдив воскрес! І нехай кожен з нас у воскресне з Ім. Вялікі дзякую всемагутному Богу, што дазволіў нам перажыць гэтую урачыстасць. Дзякуй вялікі ўсім тым, хто дапамог далучыцца да гэтай малітвы тым, хто не меў магчымасці прыйсці ў касцёл паводле існуючай сітуацыі. І шчыры дзякуй таму сродкам масавай інфармацыі, тым, хто сёння, будучы разам з намі, дапамог перанесці прыгажосць этой урачыстасці да нашых дамоў. Дзякуй вялікі Віцебскай тэлерадыёкампаніі на чале з яе дырэктарам Пацюховай Еленай Валер'янаўнай, творчай групе, якая працавала тут, у гэтай святыні. Дзякуй вялікі нашаму порталу інтэрнэтнаму, нашаму сайту Catholic News і творчай групе таксама, якая дапамагла данесці гэтыя прыгожыя хвіліны да тых, хто не змог сёння быць у святыні. Шчыры дзякуй вам, дарагія браты і сёстры, якія праз гэтыя сродкі інфармацыі ядналіся з намі ў малітве. Шчыры дзякуй святарам, сёстрам законным, дзякуй службе парадку ўсім тым, хто сёння і ў гэтай хвіліне, як ужо ўзгадалі, выконваючы свой абавязак, клапоціцца і беражэ нашае здароўе. Нехай Бог благословіць, нехай Бог дапамагае. Дзякуй вялікі вам, дарагія браты і сёстры, за
вашу присутнасць, за вашу веру, за вашу адвагу. Думаю, Бог, які ёсць сёння з намі, уваскрослы, Ён ёсць нашай абаронай. Мейма надзею, мейма моцную веру у Яго міласэрную любоў да кожнага з нас. Шчыры усім дзякуй і на заканчэнні гэтай літургіі прыміце зараз Божае благословение. Пан з вами и с Духом Твоим. Нехай імя Пана будзе благословлено Цяпер і навеки. Дапамога наша ў імені Пана, Які стварыў неба і зямлю. у сённяшнюю пасхальную урачыстасць няхай Бог благословіць вас усемагутны Бог і міласціва захавае вас ад грахоўных спакусаў. Бог, які праз уваскрасенне свайго адзінароднага Сына адрадзіў вас да вечнага жыцця, няхай напоўніць вас духоўнымі дарамі. Бог, які пасля дзён мукі Пана напоўніў вас велікоднаю радасцю, няхай дапаможа вам дайсці да радасці вечнай. Няхай благословіць вас Бог усемагутны, Отец і Сын і Дух Святы. Идите в супокое Христос, аллилуйя, аллилуйя. Дякуем Пану Богу, аллилуйя, Пасха, яку ми святкуємо ва ўспаміну Воскресення Христа, з'являється святом не мінулага, але будучыні. Вялікдзень абвяшчае нам праўду аб тым, што будучыня мае сэнс, бо ёй валодае не хтосьці іншы, а ўваскрослы Христус. Ён чакае нас не толькі ў небе, але і на зямлі, каб дапамагаць у гэтым жыцці. Дарагія браты і сёстры, заканчваецца наша трансляцыя з касцёла святога Антонія Падуанскага у Паставах. Вялікі дзякуй усім, хто працаваў над тым, каб святочную літургію Вялікадня маглі пабачыць гледачы Віцебшчыны. Вялікі дзякуй супрацоўнікам тэлеканала «Беларусь-4 Віцебск», літургічнай службе і парафіі святога Антонія Падуанскага у Паставах. Я, ксёндз Віктор Місевіч, развітваючыся з вамі, жадаю вам благаслаўлення у воскрослага Христа. Няхай у вашых сем'ях пануе супакой, здароўе, радасць і надзея на вечнае жыццё. Езус перамог смерць. Христос уваскрос. Сапраўды уваскрос.